Магістра. Сумны суп. У кватэры нумар 66 шматпавярховага дома на пляце ў рондалі жыў суп. Аднойчы, здаецца, гэта было учора, суп вылілі ў талерку і паставілі на стол. Хлопчык Уладзік грозна занёс лыжку і апусціў яе ў талерку. Але замест таго, каб зачарпнуць суп і паднесці лыжку да рота, Уладзік стаў павольна боўтаць лыжку ў талерцы. Быццам спрабаваў там нешта знайсці. Суп ужо стаміўся ад таго, што ў ім туды-сюды валэндалі лыжкай, якую ён пачаў паціху недалюбліваць. Колькі можна? Думаў суп. Я ўжо пачынаю паціху замярзаць тут. А яшчэ гэтая лыжка. У мяне ўжо галава ад яе разбалелася. І тут пачуўся голас Уладзіка, які прагучаў як прысуд. Гэта сумны суп, я не буду яго есці. Праз канты сваёй талеркі суп пабачыў незадаволены твар таты. Чаму гэта сумны? Нічога не сумны, суп як суп. Заявіў тата. Які суп? Запытаўся Уладзік. Што які суп? Не зразумеў яго тата. Ты казаў суп, які суп? Не адступаў хлопчык. Перастань чапляцца да словаў. Нічога, я не чапляюся. Я ж не чапля. А што, чаплі чапляюцца да словаў? Уладзік, ты вырашыў абед ператварыць у павольнае катаванне бацькі? Не хочаш, не еш. Будзеш галодны. Тата забраў талерку з-пад носу Уладзіка якраз у той момант, калі круглая слёзка пачала сваё падзенне з Уладзікавай шчакі. Яшчэ б трошачкі, і яна патрапіла б акурат у суп. Тата выліў з месіва талеркі назад у рондаль і гучна пляснуў на яго накрыўку. Суп апынуўся ў поўнай ізаляцыі. Высокія сценкі рондаля надзейна ахоўвалі суп ад знешняга свету. Ён нічога не бачыў, а дзякуючы накрыўцы яшчэ нічога і не чуў. Можа, я сапраўды сумны? Падумаў суп. Ну вось што ўва мне цікавага? Адна вада. Суп узгадаў Уладзіку слёзку і змрочны твар таты і адчуў, што ўва ўсім вінаваты ён. Ад гэтага суп і сапраўды пачаў сумаваць і надумаў нават скіснуць. Няхай ён памрэ, а яго беднае цела сальюць у ракавіну. Так стаяў суп на пліце і павольна разважаў пра тое, як яму бы хутчэй скіснуць. А скісны суп, зразумела, ужо дакладна ніхто есці не стане. А зусім побач на стале адбывалася нешта грандыёзнае. Памаранчавая морква, зялёны кроп, белая капустка і нават грыбы-шампіньёны – усе яны чамусьці радаваліся і быццам рыхтаваліся да нейкага свята. Я вось не ўпэўнена, ці спадабаецца мой колер супу. Усё ж такі памаранчавы, гэта вам не белы. Вось капустка можа быць спакойнай. Хвалявалася морква. Ой, а раптам там будзе занадта горача. Ад вялікай тэмпературы я разамлею і не буду такой смачнай. Адказала капустка. А раптам мяне занадта дробна пакрышаць і суп не пазнае мяне. Што я тады буду рабіць? Нерваваўся кроп. І толькі грыбы ні пра што не перажывалі. Яны былі гатовыя да ўсяго. А можа, ім проста было ўсё адно? Да таго ж шампіньёны размаўлялі толькі па-французску і таму лічылі, што лепш маўчаць, каб ніхто не здагадаўся пра іх неўменне размаўляць па-беларуску. Часу заставалася ўсё меней. І тут, калі суп ужо быў канчаткова расчараваўся ў сябе, паднялася накрыўка, і ў рондаль пасыпаліся адзін за аднім морква, кроп, шампіньёны, капустка. Яны весела шлёпаліся ў суп, давалі нырца, карагодам бегалі за лыжкай, што памешвала іх. А суп цалкам забыўся на свой кепскі настрой і разам з усімі булькаў ад радасці. Цяпер ён ведаў, што не адзін і ніякі ён не сумны, а хлопчык Уладзік проста капрызіў і не хацеў есці, таму і абазваў яго сумны. Уладзік моцна пакрыўдзіў ні ў чым не вінаваты суп, адным словам. Суп бы ніколі так не зрабіў, а ты?